Вітаю вас, шановне господарство! Это клуб Хельсинг и я, его кіраўнік Вейсел Владислав. Мне трапіла на вочы відэа з 2015 года са зборнай гульні ў дзіцячым лагеры «Чайка», дзе багатым на падзеі з'явіўся першы размінны сцэнарый. Гэта захоп кантрольнай кропкі. Итак, давайте поглядим, что там адбывалася. Ну это давай тогда отыграем эту миссию, потом... Да. Все, вперед, вперед, вперед! Со старту гульцы хуценька спрабуюць заняць выгодныя пазіцыі і захапіць кантрольную кропку, так як браніць яе лягчэй, чым атакаваць. Атрымалася захапіць кантрольную кропку. Цяпер з дружынай будзем яе бараніць. Забили. Хутенько обновляемся и вертаемся в бой. Стрымливаем атаки соперников. Бегут, бегут, бегут! Парни, гасите его, гаси шахеда! Один все ж таки прорвался и перезахопил кропку. Теперь нам треба атаковать. Да, он успел. Я убит. Берем точку. Малаверагодна паспяхова атакаваць лоб, таму спрабую зайсці з правого флангу, які больш прыкрыт елачкамі. Точка красная. Я зачищу кусты. Пулеметчик! Пулеметчик противника! Сергей, справа в кустах! Чисто, чисто, берем! Зачышаем фланг супернікаў. Подгадываем зручны момент. Атака. Няўдала. Спрабуем яшчэ раз. Атакуем праз той же фланг. Давай. Даша берет точку. Даша взяла точку. В точке, всех в точке! Даша змагла перазахапіць кропку. Садзімся ў абарону. Абарону лепш за ўсё займаць на лініі з кропкай ці за ёй бліжэй да супернікаў. Гэткая абарона больш эфектыўная, так як супернікам спачатку трэба разабрацца з вамі і толькі потым прабівацца да кропкі, а на гэта яны трацяць час. Супернікі бягуць у раш-атаку, таму ў мяне атрымоўваецца трымацца ва ўсіх на віду. Але становішча накаляецца. Я ўжо троху пачынаю нервнічаць. Парни, не тяжело здесь без вас! Яшчэ апошні магазин. І сапернікаў много бяжыць. Люди, на помощь, ну! Лёгкая паніка. Меня сейчас вынесут! Вон там! Да наша точка, держим ее, держим! Хуценька аднаўляемся, вяртаемся ў бой. Як вы зразумелі, атакаваць будзем праз той же правы фланг, які лепш за ўсё прыкрыт елачкамі.
который занял позицию, з якой суперникам мне дрэнна бачна. Працягваю наносіць ім страты, а яны мяне не заўважылі. Апошні магазин. У меня последняя обойма! Подтягиваемся к точке! Люди меня выносят к точке! Держите оборону возле точки! Все, это патрульный каюк! Калі скончыліся патроны, паспрабаваў адцягнуць увагу супернікаў на сябе. Дастаткова пратрымаліся. Кропка ўтрымана намі. Возьми аптечку! На чарзе наступны сцэнарый. Вось так праходзіць звычайная размінка, на якой гульцы не толькі разаграваюцца, а і прывыкаюць да зброі, пляцоўцы, гульцоў у дружыне. Хто хоча паспрабаваць, завітвайце на гульні ў мой клуб. Звычайна зборныя гульні праходзяць у нядзелю. Калі вас назбіралася 10 чалавек і больш, можете заказаць асобную гульню ў зручны для вас час. Усім вялікі дзякуй за ўвагу, да новых сустрэч!